Вітаю всіх на каналі Манеты і банкноты Рэспублікі Беларусь. У сённяшнім відеоглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 1 копейкі узору 2009 году, маскоўская чаканка, стары герб. Брак у нас знаходзіцца па рэверсу. Давайте разглядзім рэверс. Вось тут такі цікавы ёсць раскол штэмпелю. Ён пачынаецца ад канту, ідзе праз лічбу 1 і кранаецца літары А. Такі брак я знайшоў у невялікай колькасці, калісьці на перабору і адклаў сваю калекцыю. Такі брак каштуе не вельмі дорага, так як ён не поўны раскол штэмпелю, но вельмі цікавы, можна адкласці ў сваю калекцыю за невялікія грошы. А на сёння хацеў бы з вамі развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы!